Добрый вечер. З вами Ольга Старостина. У аб'єктиві про галоўныя падзеі пачатку тыдня распавядзем па-беларуску без цэнзуры. Гаворыць і паказвае Менск. Евразийский экономический союз и Европейский союз станут примерно равновеликими партнерами. Александр Лукашенко пашырае тэрыторыю вяшчання. Ни прогнозами, ни погрозами. Это такой идеалистический взгляд был, и понятное дело, что его не выполнят. Рост ВУП фактично спыніўся. На краю ямы. Это самое страшное место в Минске для евреев. 70 гадоў таму ліквідавалі Менскае гетта. Прэзідэнцкія тлумачэнні, пераконванні ці самапіар. Толькі 10 дзён таму Александр Лукашенко сустракаўся з прадстаўнікамі расійскіх рэгіянальных СМІ. Сёння чарговая прэс-канферэнцыя. Ужо для медыяў з усяго СНД. Чаму прэзідэнцкае шоу не спыняецца, а толькі набірае абароты? Спрабаваў высветліць Усевалад Шлыкаў. 11 кастрычніка прэс-шоу для расійскіх журналістаў. Мы можем организовать, не вопрос. Праз 6 дзён публічны калёквіум для студэнтаў МДУ імя Куляшова. Наднациональный уровень. Сёння прэс-канферэнцыя для галоўных рэдактараў медыяў з усяго СНД. На кожнай сустрэчы такія ж прыёмы ды аднолькавыя тэмы. Інтэграцыя ў межах СНД, нараканні на няслушны курс заходніх краінаў і сум па Савецкім Саюзе. Паводле медыаэксперта Паўла Быкоўскага, слухаць прамовы кіраўніка краіны ўжо проста нецікава. У параўнанні з яскравымі прэс-канферэнцыямі, якія мы назіралі ў мінулыя годы, зараз гэта дастаткова такое жованае, перажованае, то бок не вельмі смачнае для аўдыторыі. Праўда, што надакушыла аўдыторыі беларускай, можа быць навінкаю для гледачоў з рэшты СНД, але ці магчыма ў часы інфармацыйнага грамадства абраць мэтавую аўдыторыю? Само мысленне ў тым, што можна падзяліць гэтую аўдыторыю і зусім па-рознаму да яе звярнуцца, гэта ўжо зусім мінулы час. Зараз увесь свет звязаны і не толькі з дапамогай інтэрнэту. Любая навіна разыходзіцца, і калі нешта па сакрэту было сказана расійскім журналістам, это робіцца, вядома, тут і робіцца прадметам абмеркавання. Аднак нельга сказаць, што ўся прэсавая канферэнцыя кіраўніка краіны была такая ўжо неістотная. Журналістаў СНД запрасілі з нагоды саміту краіны-удзельніц гэтай арганізацыі, але набліжаецца таксама сустрэча чальцоў усходняга партнёрства. Паводле кіраўніка Беларусі выбраць паміж еўразвязам і саюзам еўразійскім нялёгка. Евразийский экономический союз и Европейский союз станут примерно равновеликими партнерами. Их интересы надо будет сбалансировать. Это и есть живой пример того, что идея интеграции абсолютно реальна. Ці гэта азначае, што аднаго кірунку інтэграцыі нашай краіне недастаткова, а можа праз віленскі саміт усходняга партнёрства вернецца славутая палітыка шматвектарнасці? Натуральна, гэта ў пэўнай ступені можа быць звязана з лісапаўдаўскім самітам усходняе партнёрства, але я думаю, што гэта больш шырокая тэндэнцыя, якая звязана з тым, што, канечна, такая ізаляцыя, якая усталявалася пасля выбору 2010 года, яна носіць вялікую шкоду для Беларусі. Як бы Беларусі не згубіцца ва ўсіх інтэграцыйных вектарах, а Лукашенко ў сваіх чарговых ролях, з якімі ён выступае перад чарговымі гледашамі, настаўніка прэзідэнта суседняй супердзяржавы, дбайнага гаспадара маленькай, але ганарлівай краіны, ці ўрэшце вялікага інтэгратара на неабдымных прасторах СНД. Усевалад Шлыкаў, аб'ектыў. Валавы ўнутраны прадукт прагнозаў слухаць не хоча. І расці паводле іх не збіраецца. Чыноўнікі запланавалі павелічэнне ВУП больш як на 8%. Але за 9 сёлетніх месяцаў эканоміка ледзьве выцягнула крыху больш за 1%. Растуць толькі лічбы на цэнніках ды колькасць тавараў на складах. Сергей Скулавец. Планы амбітныя, вось магчымасці аказаліся досыць сціплыя. Рэальны вынік росту эканомікі аказаўся ў разы меншы, чым планаваў урад. Зрэшты, закладаючы лічбы, чыноўнікі ад пачатку былі гатовы, што прагноз невыканальны, лічаць незалежныя эканамісты. Идеалистический взгляд был, и понятное дело, что его не выполнят. Ну, соответственно, мы это видим сейчас 1,1% прироста за 9 месяцев, и уже выполнить 8,5% нельзя будет. Увогуле, па выніках апошніх 3 гадоў урадоўцы ствараюць прагнозы, якія не маюць анічога агульнага з рэчаіснасцю. Гучаць вострая крытыка і пагрозы за гэта. Обернется кому-то камерой. Але нават шляхам пагрозаў не паўплываеш на выкананне прагнозаў. Росту эканомікі няма, калі не сказаць, што наадварот. Цягам 9 месяцаў, паводле падліку Надстату, вытворчасць прамысловай прадукцыі знізілася на 4,6%. Выпуск сельскагаспадарчай прадукцыі зменшыўся на 2,2%, а затое запасы гатовай прадукцыі склалі ажно 20
28,1 мільярды рублёў, ці 70,6% ад сярэднямесячнага аб'ёму прамвытворчасці. Усё гэта ўжо нават у блізкатэрміновай перспектыве адгукнецца негатыўнымі наступствамі. Заробкі не будуць расці так, як у суседніх краінах. Мы будзем адчуваць адток прафесійных кадраў. Гэта значыць, мы будзем губляць рэсурсы для будучага росту. Зрэшты, адток кадраў назіраем ужо цяпер. Гэтак жа, як і канстатуем, што ўзровень інфляцыі найвышэйшы ў рэгіёне. Кожнае 10-е беларускае прадпрыемства працуе сабе ва ўрон. У такіх варунках сітуацыя ад вострага крызісу, ад дэвальвацыі ратуецца толькі цудам. Ёсць значныя пазабюджэтныя сродкі у крыніцах фонду прэзідэнта, які не ўваходзіць у справаздачнасць беларускага бюджэту. Адтуль могуць гэтыя мільёны, сотні мільёнаў даляраў паступаць. Мы бачылі такую сітуацыю падчас папярэдняга крызісу. Так ужо было. На гэтым жа фоне павялічваецца лічба знешніх запазычанасцяў перад беларускімі прадпрыемствамі. Прычым толькі за верасень запазычанасці раптоўна выраслі ажно на 17% і склалі 3,2 трыльёны рублёў. Праўда, з вуснаў кіраўніка краіны адразу ж прагучала тлумачэнне. Гэта вынік загаду разгрузіць склады і хітрасці чыноўнікаў, якія ў адказ пачалі вывозіць гатовую прадукцыю за межы краіны. Денег не получили, а там сложили у дилеров. А якія ж вынікі ў эканоміцы можна чакаць з такім падыходам? Акурат гэты прагноз нескладаны. Сергей Скулавец, Аб'ектыў. У справе маскоўскага Бірулёва, якая ўскалыхнула ўсю Расію, знайшлі беларускі след. Падчас праверкі базы Гародніны выявілася, што там не толькі працавалі нелегальныя мігранты, але і частка прадукцыі рэалізоўвалася паводле шэрых схемаў з выкарыстаннем беларускіх складоў. Пра гэта распавялі ў Рассельгаснаглядзе. Абсолютно відавочна, што частка прадукцыі пастаўлялася на яе і рэалізоўвалася з яе паводле шэрых схемаў з неабмежаваную фітасанітарную рызыкаю. Прытым у гэтых схемах выкарыстоўваліся склады часовага захоўвання Беларусі, дзе гэтая прадукцыя размытнялася, ды нібы там і заставалася, але фактычна рэалізоўвалася ў Маскве і в обласці. Парушэнні выявіліся ў выніку праверак, прызначаных на базе Гародніны Бірулёва пасля закалотаў. Беспарадкі пачаліся пасля забойства, калі нападнік неславянскага выгляду забіў маладога хлапца на вачах ягонай дзяўчыны. Жыхары Бірулёва сабраліся абмеркаваць забойства на народным судзе, але той перарос у хваляванні. Паліцыя тады затрымала 400 чалавек і правяла паказальны арышт меркаванага забойцы. Базу ў Бірулёве зачынілі. Вы глядзіце Аб'ектыў. Працягваем выданне з іншымі тэмамі. Восеньская талака. Куропаты – это на сегодня символ запущенности и забвения. Актывісты распачалі добраўпарадкаванне ўрочышча. Схапіць птушку за хвост. Можна сустрэць такіх рэдкіх відаў, як сокал-дрэмлюк, сокал-падарожнік, лебедь-клікун. Арнітолагі запрашаюць ахвотных на бэрд-вотчынг. Самая вялікая ў нашай краіне і адно з найбуйнейшых у Еўропе. 70 гадоў таму зліквідавалі Менскае гета, у якім у розны час утрымлівалі да 100 тысяч вязняў. Пра даніну пашаны нявінна забітым і вечная памяць жывых Ганна Любакова. Пра трагедыю Менску нагадвае мемарыял Яма, месца расстрэлу тысячы габрэяў, ахвяраў зліквідаванага ў 43-м годзе Менскага гета, дзе немцы трымалі ў нялюдскіх умовах жыцця каля 100 тысячаў чалавек. Ахвяраў узгадалі былыя вязні, сваякі загінулых, афіцыйныя асобы ды прадстаўнікі грамадскіх і рэлігійных арганізацыяў. Это самое страшное место в Минске для евреев. Это еврейская память. Это каждый камень здесь говорит о том, что в сердце каждого существует погибшее, лежащее здесь. В частности, даже у меня бабушка по отцу закопана в этой яме. Рашэнне стварыць гета нацысты прынялі ўжо праз некалькі дзён пасля ўваходу ў Менск. Гэтаксама, як у іншых акупаваных гарадах, габрэяў перасялялі ў адмыслова вызначанае месца. Гэта быў першы этап падрабязнага плану поўнага знішчэння гэтай нацыі. Шмат для каго ён стаў апошнім. Был такой приказ: 1 квадратный метр на человека. И в одной квартире жило по 5, по 6 семей, и спать было негде, и все. Не давали чем топить, не было холодно, голодно, так, не было света. И каждый день были погромы.
Пра страшную трагедыю сведчаць і лічбы. Праз некалькі месяцаў пасля стварэння гета за плотам з калючага дроту утрымлівалі да 100 тысяч вязняў. Каля паловы габрэі, якія жылі ў Менску да вайны. Праз год у гета былі толькі 9 тысячаў чалавек, а на момант ліквідацыі жывых практычна не засталося. Праз 70 гадоў гучаць і іншыя лічбы ды словы ўдзячнасці беларусам, якія ратавалі габрэяў, рызыкуючы уласным жыццём, бо за гэткую дапамогу ім пагражаў расстрэл. Сегодня я вручил медаль праведницы мира, дочери праведницы мира. Это 712-я медаль. 712 белорусов. Имена 712 белорусов выбиты на стене Яд Вашема в Иерусалиме. Супраціў арганізоўвалі і самі вязні гета. У замкнёным квартале акупаванага гораду яны здолелі стварыць некалькі падпольных арганізацыяў. Ладзілі саботаж, а пасля ўцёкаў вязні далучаліся да партызанскіх атрадаў. Для іх распавесці пра тое, што перажылі, гэта абавязак. Вот эту книгу мы выпустили. Здесь более сотни воспоминаний бывших узников, которые пережили страшную трагедию. И притом в этой книге не только о том, как пережили эту трагедию, как погибали. Здесь рассказано о подполье нашем, о том, что евреи делали в партизанских атрадах. На старонках кнігі чорныя старонкі гісторыі пра трагедыю Галакосту, якая датычыць не толькі адной нацыі. Памяць жа пра загінулых абавязак не толькі габрэяў, а маўчаць, як кажуць вязні менскага гета, гэта здзейсніць злачынства. Ганна Любакова, Аб'ектыў. У Курапатах жа распачаўся восеньскі этап талакі. Дапамагчы ў добраўпарадкаванні ўрочышча можа кожны ахвотны, ды на свае вочы паглядзець, у якім стане цяпер гісторыка-культурная каштоўнасць. Месца расстрэлу і пахаванні рэпрэсаваных. Куды і калі прыходзіць, каб дапамагчы ўратаваць Курапаты, распавядзе Марцін Ярскі. Амаль у кожнай беларускай сям'і ёсць продак, што пацярпеў ад дзяржаўнай рэпрэсіўнай махіны ў сталінскія часы, калі маглі расстраляць проста за іншы вобраз думак. Аднак нават не кожны менчук, што праязджае Курапаты праз кальцавую дарогу сталіцы, ведае пра змрочную таямніцу гэтага лесу, месца нацыянальнай трагедыі. Курапаты – это на сегодня символ запущенности и забвения. Если в прошлом веке это был символ трагедии людей, то вот сегодня, если говорить об обществе, вот символ запущенности Курапат и забвения в обществе. С этим нельзя никак мириться. И не мириться. Грамадскія актывісты і проста неабыякавыя людзі сваёю працаю не дазваляюць курапатам зарасці хмызняком і абыякавасцю. Вырубаем хворыя дрэвы, вось як там хлопчык вырубаем кустоўе, сорняки так называемые. Вычищаем занепадзіны ад смецця. Адкуль узялося смецце ў магільных ямінах? Людзі прынеслі. А каб не рабілі шашлыкоў на месцы масавых расстрэлаў, ды не ламалі крыжоў, трэба, каб пра Курапаты ведала як мага больш беларусаў. У гэтым плане талака вельмі дапамагае, лічаць яе арганізатары. Прыходзяць новыя людзі, вось і сёння прыйшлі новыя людзі, якія яшчэ ні разу тут не былі на талаке. І таму заклікаю таксама далучацца ўсіх хаця б на гадзінку, прыехаць на машыне, у каго ёсць машыны, і папрацаваць. А працы хопіць усім. Ад траўня, калі талака распачалася, валанцёры прыбралі больш за гектар тэрыторыі. Яшчэ 19 гектараў засталося. Месца збору добраахвотных – крыж пакутнікаў. Час – 16-я гадзіна, а ў суботу апоўдні. 29 числа мы осуществим такой марафон, объезд мест захоронений в Минске известных, но не всех, а каких-то основных. И закончим здесь вечером значит, этот марафон тем, что зажжем свечи вот по этой вот крыжовой дороге. 29 кастрычніка не выпадковая дата. У 37-м годзе ў гэты дзень у Менску ў турме расстралялі больш як 100 чалавек, прадстаўнікоў беларускай літаратурнай і навуковай эліты. Цяпер гэта дзень памяці ахвяраў таталітарных рэпрэсіяў. Неафіцыйная дата. Марцін Ярскі, Аб'ектыў. Чорная ўдава здзейсніла тэракт у валгаградскім аўтобусе. Самападрыў жанчыны забраў жыцці яшчэ 6 чалавек. 33 асобы параненыя. Болей інфармацыі ў выглядзе падзей замежжа. Параненых у выніку тэракту на самалёце даставілі ў Москву. 8 з іх у цяжкім стане. Сярод пацярпелых ёсць дзіця. По факту взрыва следственными органами Следственного комитета России
возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного статьями 205, 105 и 222 Уголовного кодекса Российской Федерации. Террористический акт, убийство и незаконный оборот оружия. Следчы камітэт заявіў, што тэракт ажыццявіла смяротніца, якая выкарыстала з гэтаю мэтаю ручную гранату. Жанчына была жонкай аднаго з кіраўнікоў ісламскай тэрарыстычнай групоўкі. Еўрапейскі суд правоў чалавека ў Страсбуры вынес канчатковае рашэнне ў катынскай справе. Пазоўнікам адмовілі паводле ўсіх пунктаў іхных патрабаванняў, патлумачыўшы гэта дзвюма прычынамі. Па-першае, гэта даўнасць тэрміну злачынства. Па-другое, Расія ратыфікавала канвенцыю правоў чалавека за 8 гадоў да таго, як распачалося следства. Пазоў у суд падавалі нашчадкі польскіх афіцэраў, расстраляных у лесе пад Смаленскам у 40-м годзе. Працаўнікі камітэту ўнутраных справаў расстралялі тады 20 тысячаў польскіх ваеннапалонных. Тэма катынскага расстрэлу і раней уздымалася ў кантэксце грамадска-палітычных адносінаў Польшчы ды Расіі. Упершыню пазовы польскіх сем'яў у суд у Страсбуры трапілі 6 гадоў таму. Летась іх часткова задаволілі. Сусветнай сталіцаю міру гэтымі днямі будзе Варшава. Далай-лама, Міхаіл Гарбачоў, Лех Валенца ды іншыя лаўрэаты Нобелеўскай прэміі міру розных гадоў сустрэліся тут, каб абмеркаваць найбольш істотныя сусветныя праблемы сучаснага свету. 13-й саміт праходзіць пад лозунгам «Салідарнасць дзеля міру, час дзеяць», бо спатканне зладзілі на 30-ю гадавіну ўганаравання прэміяй легендарнага лідара салідарнасці Леха Валенцы. Сёння ўдзельнікі абмеркавалі праблемы бяспекі. Заўтра ў цэнтры іхнай увагі будзе выканання правоў чалавека, а трэці і апошні дзень саміту лаўрэаты Нобеля міру прысвяцяць пытанням недапушчэння вайны. У сераду ж узнагароду сустрэчы лаўрэатаў мірнага Нобеля ўручаць Шэран Стоун. Акторка заслужыла яе салідарнай дзейнасцю на карысці людзей, што змагаюцца з трагедыяй ВІЧ і СНІДу. У Малдове за кантрабанду наркотыкаў затрымалі кота. Ахоўнікі адной з мясцовых турмаў заўважылі, што жывёла часта пранікае на тэрыторыю установы праз дзірку ў плоце. Пільна прыгледзеўшыся, яны заўважылі на чатырохногім ашыйнік, да якога былі прымацаваныя 2 пакунькі марыхуаны. Злачынцаў паспяхова затрымалі. Хто выкарыстоўваў нявінную жывёліну ў якасці кур'ера і каму была адрасаваная перадача, не паведамляецца. Мар'яна Чарняева, Марыя Булавінская, Аб'ектыў. Птушынае царства Беларусі кожны дзень памяншаецца, але часова. Пабачыць крылатых, што адлятаюць зімаваць у цёплыя краі, і птушак-патрыётак, якія лютыя маразы ператрываюць на радзіме, запрашае градзенскае аддзяленне аховы птушак бацькаўшчыны разам з сайтам Birdwatch. Бясплатныя адкрытыя для ўсіх вандроўкі – гэта не толькі хобі. Штонядзельныя экскурсіі маюць і навуковыя мэты. Ольга Саўля. Нягледзячы на разнастайнасць свету птушак, як правіла, жыхары вялікіх гарадоў могуць назваць усяго некалькі іх відаў. Цяпер, каб пашырыць свае веды, дастаткова адправіцца ў кароткую вандроўку па гарадзеншчыне. Мы бачым толькі тое, што ведаем. І калі мы ведаем, што вакол нас ёсць цікавыя месцы, ёсць цікавыя птушкі, ну тады, магчыма, будзем інакш да іх адносіцца, пастараемся іх захаваць. Для ўдзелу трэба толькі жаданне і наяўнасць бінокля, а дапамога ў такіх бясплатных супольных экскурсіях больш дасведчаных калегаў – найлягчэйшы шлях навучыцца вызначаць цяжкія віды птушак і ўбачыць новыя для сябе і проста цікавыя ці рэдкія віды. Просто адвярнуцца, паглядзець па старанам, хто вакол нас жыве, як ён жыве, паназіраць за імі. Назіранне за птушкамі ці бэрдвотчынг – аматарская арніталогія, якая ўлучае вывучэнне птушак няўзброеным вокам. Дарэчы, колькасць птушак, што наведваюць сінявокую падчас сваіх вандровак, можа ўразіць кожнага. Кнігаўкі, вялікая колькасць качак, кулікоў, а таксама вельмі часта можна сустрэць такіх рэдкіх відаў, як сокал-дрэмлюк, сокал-падарожнік, лебедь-клікун, малыя і вялікія кіркуны. Птушкі-вандроўнікі застаюцца да моманту, пакуль ёсць адкрытая вада, дзе яны могуць трымацца. Таму асноўная небяспека – гэта моцныя маразы. Першае, чым могуць дапамагчы людзі – падкормліваць птушак. Але варта рабіць слушна, каб не нашкодзіць, зазначае дырэктар гарадзенскага абласнога аддзялення аховы птушак бацькаўшчыны. Цяпер жа, калі тэмпература трымаецца каля нуля, ці будзе трошкі менш, карміць птушак, асабліва вадаплаваючых, не варта. Тым самым мы запрашаем іх, можна сказаць, трымацца доўга у гарадах альбо на розных вадасховішчах і тым самым
робім іх закладнікамі. Яшчэ адна задач арганізацыі, якая выявілася дзякуючы назіранням, пашырыць тэрыторыю заказніка на ўсю натуральную захаваную пойму Свіслачы. Вось, дзе мы зараз знаходзімся, адміністрацыйна належыць да двух раёнаў. Справа ад дарогі гэта Береставіцкі раён, тут заказнік, ён мае нейкі ахоўны статус. Злева такое ж самае балота практычна, гэта Гарадзенскі раён, ніякага ахоўнага статусу, на жаль, няма. І птушкі, якія выбіраюць альбо тую, альбо гэтую частку, яны, канешне, пра гэта не ведаюць. Між тым, дапамагчы абараніць птушак бацькаўшчыны можа кожны. Супольныя экскурсіі са знаўцамі крылатай фауны, як плануюць, будуць праводзіцца штотыдзень ажно да траўня наступнага года. Вольга Сауле, Аб'ектыў. І для тых, хто застаецца ў Беларусі, прагноз надвор'я на заўтра. 22 кастрычніка амаль па ўсёй краіне чакаецца суцэльная хмарнасць. Вецер усходні, раніцаю магчымыя дажджы ў Мінску і Гомлі, а ў Магілёве прагназуюць мокры снег. Удзень нахаладней у Віцебску 4 градусы са знакам плюс. На градус вышэй у сталіцы да Магілёве. 7 градусаў чакаюць у Гомлі, да 9 у горадні, а найцяплей да 13 градусаў вышэй за 0 будзе ў Берасці. Атмасферны ціск 768 мм ртутнага слупка. Наперадзе агляд спартовых падзей ад Александра Пуцілы. Я ж развітваюся да заўтра. Усяго вам самага добрага. Добрый вечер. Поставивший задачу минимум провести с чаргового турне континентальной хоккейной лиги 50% пунктов, Менская «Динамо» плану не выконала. Узявший булітний бал у двубої з чеховским «Витязем», белорусская дружина затым пала перед казанским «Акбарсом» 1-5, а сёння лёс занёс команду у Нижний Новгород. Да не нашмат больш удалага ў гісторыі чэмпіянатаў КХЛ «Торпеда». Ужо стартовый перыяд мы саступілі ў сухую 0-2, не расшевеліліся менчукі і пазней прапусцілі яшчэ гол у сярэдзіне трэцяга перыяду, а самі гэтак і не арганізаваліся на ўзяцце брамы суперніка, закончыўшы двубой агульную паразу 0-3. І далей палёгкі не прадбачыцца. 23 кастрычніка ў сталіцы Расіі гуляем з двухразовымі ды дзейнымі ўладальнікамі Кубка Гагарына маскоўскімі аднаклубнікамі. У экстрадзе хоккейнага чэмпіянату Беларусі клуб Берасці выступае сёлета нашмат мацней, чым летась, праўда, стабільнасці дагэтуль не стае. Дамогшыся некалькіх уражвальных вынікаў, дружына пад кіраўніцтвам Александра Хауруленка адкрывала другую палову турнірнай табліцы і хутчэй мела перспектыву апусціцца на 7-ю пазіцыю, чым пузняцца на 5-ю. Сёння каманда з гораду над Бугам прыняла 6-разовых чэмпіёнаў краіны, зацятых апанентаў з юнацтва, і гаспадары мелі вялікае жаданне паправіць рэпутацыю пасля паразы ад менчукоў у першым коле 0-9. Той вераснёўскі менскі ляп, што здарыўся ўжо ў стартавым матчы зуброў, балюча адбіўся на арганізме каманды, для якой сёлета ўсе пытанні пра заробкі ды амуніцыю былі закрытыя яшчэ перад пачаткам сезону. Верасцейцы сёння годна трымаліся, але прапусціўшы першымі ў другім перыядзе, дагнаць суперніка не здолелі. Мядзведзі выгулялі 1-0, але да лідара Нёмну не наблізіліся, бо гарадзенцы самі сёння перамаглі, разброіўшы ў жлобе фіналіста мінулага сезону Металлурга 2-1. Адлегласць паміж камандамі захавалася на 6 пунктаў, пры тым, што дзейны чэмпіён правёў на матч больш. Гандбольная Менская «Динамо» пакуль не надта цешыць заўзятараў у лізе чэмпіёнаў ЕГФ. Галоўны клубны турнір кантыненту беларускай дружыне даецца пакуль з цяжкасцю. 2 выязныя паразы ды столькі ж хатніх перамог, і пакуль маем толькі 4-е, але праходнае ў плэй-оф месца. Праўда, і саступаем 3-му македонскаму «Вардару» толькі ў розніцы мячоў. Чарговы візіт менчукі нанеслі ў Скоп'е, толькі сустрэліся не з «Вардарам», якога паспелі сёлета перагуляць у нашым палацы спорту, а з адным з лідараў, мясцовым «Металлургам», і двухматчавы пераможны поступ беларускай каманды перарваўся. Дынамаўцы саступілі 29-33, пры тым, што найлепшыя бамбардзіры ў каманд показали аднолькавы вынік. У правага менскага краю Дзяніса Рутэнкі ды гульца задняй лініі Металлурга і зборнай Македоніі Наумчы Мойсаўскі па 7 закінутых мячоў. У другім нядзельным матчы гэтага секстэту Барселона ў гасцях абсалютна з тым жа лікам была мацнейшая за пары Сан-Жермен, таксама 33-29. Каталонцы працягваюць аднаасобна ўзначальваць турнірную табліцу, набраўшы ўжо 7 пунктаў. 6 стала ў Металлурга, па 4 у іншага македонскага клубу «Вардара» і нашага «Дынамо», пра што мы казалі вышэй. Наступны двубой у падначаленых Борыса Дэніча ў гэтым турніры супраць лідара. Барселону прымем, як чакаецца на Менскай-арэне 14 лістапада. У той жа дзень у Скоп'е падужаюцца міжсобку і абодва македонскія клубы.
Не пашчасціла нашим паўднёвым суседзям з лёсаваннем раунду плэй-офф адборачных спаборніцтваў да чэмпіянату свету по футболе. Пуцёўку на другі для украінцаў у фінальны турнір сусветнага першынства ім аспрэчваюць у проціборстве з нашым былым супернікам з кваліфікацыяй французскую камандою, да яшчэ з двубоем у адказ на поле суперніка. А вось трэнера трохкаляровых Дидье Дешана вынік сённяшняй цюрыхскай падзеі задаволіў. Вельмі не хацелася яму гуляць з Партугаліяй ды Харватыяй. Пірэнейцам дасталася Швецыя, і гэтая пара выглядае найбольш моцную. Паводле водгукаў адмыслоўцаў, першы двубой у Партугаліі можна лічыць, што пашчасціла харватам. Ім выпала гуляць з галоўнаю неспадзяванкаю кваліфікацыі да бразільскага кубка свету Ісландыі, да яшчэ будзе хатняя гульня ў адказ. Найменш цікавасці ў процістаянні, падчас якога Грэцыя спачатку дома, а потым на выездзе сустрэнецца з Румыніяй. Гульні адбудуцца крыху менш, як праз месяц 15 і 19 лістапада. У чэмпіянаце Беларусі по футболе 27-й тур яшчэ больш аддаліў лідера і дзейнага чэмпіёна БТ ад пераследніка Шахцёра Салігорску. Правёўшы мяч ужо на 9-й хвіліне гомельскага двубою, калі зноў вызначыўся паўабаронца Александр Паўлаў, з удалага пасу Віталія Радзівонова барысаўцы перамаглі дружыну з гораду над Сажом 1-0. Гарнякі ў выездным двубоі няўдала згулялі ў горадні, саступіўшы Нёмну 1-2. Адлегласць паміж БТ і салігорцамі павялічылася да 8 пунктаў. Нягледзячы на хатнюю нулявую нічыю з жодзінскім Тарпеда, Менскае Дынамо ўсё ж крочыць трэцім. Адставанне ад Шахцёра скарацілася да 8 пунктаў. У сваю чаргу Нёман, які ідзе чацвёртым, наблізіўся да Дынама і зараз саступае 7 балаў. Матчы 28-го тура запланаваны на 26 і 27 кастрычніка. Працягнем гутарку аб спорце ў заўтрашніх выданнях. Да пабачэння.